Моцная эканоміка, моцная краіна. На Гомсельмашы гэта ведаюць і актыўна працуюць над рэалізацыяй асноўных напрамкаў праграмы сацыяльна-эканамічнага развіцця на пяцігодку. Зараз тут актыўна ідзе мадэрнізацыя ў рамках сумеснага з Расіяй праекта. Гомельская тэхніка корміць не толькі Беларусь, паступова растуць экспартныя аб'ёмы. Акрамя засваення рынка мінулага СНД, тут разглядаюць і краіны далёкай дугі. Да выканання задач, пастаўленых прэзідэнтам падчас ОНС, прыступілі адразу. На сёння ў афрыканскія рэгіёны ўжо закантрактавана 220 машын. Праграма сацыяльна-эканамічнага развіцця і вынікі ОНС сталі лейтматывам гутаркі старшыні Цэнтральнай выбарчай камісіі Ігара Карпенкі з работнікамі прадпрыемства. Яшчэ адна важная тэма – новыя падыходы ў падрыхтоўцы кадраў. На самааддачу і павелічэнне вытворчых паказчыкаў настроены калектыў прадпрыемства. Кожны разумее, калі якасна працаваць на сваім месцы, будзе і агульны вынік. Гэта не раз падкрэсліваў прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко.